оздорови сердца с рук. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше сур. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и водный, славный. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Світло життя освіти мою тимру, оздорови сердца с рук. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше сур. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогі брати і сестри, інтенція этой святой мши, і молимся за померлых Ядвига Поконечная, 4 года после смерти всех померлых, семьи Поконечных и Садовских. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина. Прошу наисвятейшую завсёды Панну Марию, усіх аньолов и святых, и вас помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, хвала народ небесный, Боже мой, чо всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баран Божий, Сыне Отца, який грешна себе грехи світу, змилуйся над нами, який грешна себе грехи світу, прийми моління наше, який святиш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти
Святим у хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, навученные Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим, узмацни в наших сердцах Дух Твоего сыновства, каб мы могли отрымать обещанную спадщину праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги мудрости Соломона. Ночь вызволения была предвещена айцам нашим, каб яны подбадзёрыліся, цвёрда ведаючы, якім абяцанням поверили. Народ твой чакаў выратавання справядлівых і згубы сваіх ворагаў. Бо праз пакаранне наших праціўнікаў ты паклікаў і праславіў нас. Праведныя дзеці добрых патаемна прыносілі ахвяры і ўзгоддзе устанавілі боскі закон, каб святыя аднолькава саўдзельнічалі ў тым самым дабры і небяспецы. І яны пачалі ўжо спяваць гімны ад айцоў. Гэта слова Божие. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Радуйтеся, Пану справедливые, праведным належить хвалить Його. Щасливий народ, Богом якого єсть Пан, народ, який Он вибрав собі у спадщину. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Бо сімога Пана над тими, хто Його боїться, над тими, хто сподівається на Його милосердность, каб їм душу їх уратував від смерті і накормив їх у час голоду. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Душа наша чекає Пана, Йон наша допомога і оборона. Милосердність Твоя, Пані, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподіваємося. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Читання послання до Габраїв. Брати, вера – гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся, і доказ таго, чаго мы не бачым. Праз яе старэйшыя атрымалі сведчанне. Дзякуючы веры пакліканы Абрагамам, паслухаўся і накіраваўся да месца, якое павінен быў атрымаць у спадчыну. Ён выйшаў, не ведаючы, куды ідзе. Дзякуючы веры ён пасяліўся на абяцанай зямлі, як на чужыне, жывучы ў хатрах з Ісаакам і Якубам, сунаследнікамі таго самага абяцання. Бо ён чакаў горада, закладзенага на моцным падмурку, дойлідам і будаўніком якога ёсць Бог. Дзякуючы веры і бясплодная Сара насуперак старому ўзросту атрымала сілу, каб зачаць патомства, паколькі лічыла вартым даверу таго, хто даў абяцанне. Таму ад аднаго чалавека, і гэта ад амерцвелага,
нарадзілася так шмат, як зорак нябесных і незлічоных пясчынак на беразе мора. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чувайте, будьте готовые, бо Сын Человечий прийде в тую годину, коли вы не думаете. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Луки. Хвала Табе, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Нехай стегны ваши будуть подперязанные, а свет і светочі запаленые. А ви подобные до людей, які чекають вертання свого Господара з весілля. Каб калі прийде і постукається, одразу адчиніть йому. Шчаслівыя тыя слугі, якіх гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды кажу вам, што ён падпяражацца і пасадзіць іх, і падышоўшы, пачне служыць ім. І калі ў другую варту і ў трэцюю варту прыйдзе і знойдзе іх так, то шчаслівыя яны». Езус сказаў далей сваім вучням: «Ведайце ж, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую гадзіну прыйдзе злодзей, то не спаў бы і не дазволіў бы уварвацца ў дом свой. Будьце ж і вы гатовыя, бо ў гадзіну, аб якой не думаеце, прыйдзе Сын Чалавечы». Гэта слова Пана. Сядьце, паважаныя. Святы Павел апостол гаворыць такія словы, прабачце, аўтар паслання да габрэяў, тому што там аўтар не піша, што гэта святого Павла апостола, не. Піша так, што вера – гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся. І далей як бы тлумачыць гэтую заруку, што такое гэта зарука. Дзякуючы веру пакліканы Абрагам паслухаўся і накіраваўся да месца, якое павінен быў атрымаць у спадчыну. Дзякуючы веры і бясплодная Сара насуперак старому ўзросту атрымала сілу, каб зачаць патомства. Дзякуючы веры. Гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся. На што мы спадзяемся? Мы спадзяемся, што воскреснем разам з Христом. І гэтае спадзяванне можа адбыцца дзякуючы нашай веры, па веры вашай. Таксама дзякуючы веры мы становімся на малітву. І мы хочам выпрасіць тую ці іншую просьбу, звяртаемся да Бога. Это ўсё дзякуючы нашай веры. Без веры мы бы не сталі на малітву, калі б мы не верылі. Некаторыя гавораць, што вось такая бывае сітуацыя, калі чалавек не веруючы становіцца на малітву. У сэрцы ён веруючы, але нешта мешала яму вось гэтую веру папрактикаваць трошачкі, веру гэтую адкрыць у сабе. Поэтому, паважаныя, мы адкрываем у сябе веру, адкрываем, а адкрыць яе можам толькі дзякуючы Божай ласцы. Іншага шляху нема, паважаныя. Божая ласка нам да збаўлення неабходная. Мы чытаем у галоўных праўдах хрысціянскай веры: Божая ласка патрэбная для збаўлення. Поэтому и открываем свою веру, дзякуючы Божай ласке. То есть просим: Божа, дапамажы, помним, якія словы, дапамажы мне у маім бязвер'і, так, скіроўвае свае словы святы Томаш, апостол, да Езуса. Дапамажы мне у маім бязвер'і, дапамажы, так гавораць апостолы да Езуса Христа. Христос і паўтарае кожнаму з нас: у Бога верыце і ў мяне верце.
Христос говорить, у мяне верьте, не мне верьте, але у мяне верьте. Поэтому мы лечим, не то, что лечим, мы верим, дорогие братья и сестры, это больше правильно. Верим, что Иисус Христос не только является сапраўдным Богом, сапраўдным человеком, але так само и сапраўдным Богом. Бо то, что Иисус является сапраўдным человеком, то есть про то, что Иисус існаваў у истории человечества, это доказывать сегодня не треба нікому. Тільки чоловік, який, сляповатий, кажуть, і глуховатий, не хоче вірити у це. Про це і історія говорить, про це говорять і апостоли, ті люди, які бачили Ісуса Христа. Ті люди, які були свідками життя Ісуса Христа. Не тільки Євангелія 4 ми відаємо, але є намного більше писання у інших і більше Євангелів, але 4 ми Євангелії, які знаходяться в каноні Святого Писання, поважані. І то, що викидати історичність особи Ісуса Христа, це почала французька революція, коли по повному програмі атеїзм, відкидання Бога, увійшов у цей світ, це дьявольське все, і воно знищило все, що було зв'язано, нищило все, що було зв'язано Богом. Гэта, вось, кажуць, тады быў пачатак першы. І гэты пачатак, і вось гэтая ідэя негістарычнасці Хрыста прадаўжаецца. Я помню, таксама за Савецкім Саюзам нас вучылі гісторыю, дзе было такая раздзел пра хрысціянства. І там так і называлася «Міф пра Езуса, пра Ісуса Хрыста». Міф. То есть гэта поставлена у разнарадку міфаў, так як міфы пра богоў древней Греції. Можем сказать, добра, можа быць міф пра існаванне Арыстотеля, Піфагора, міф пра існаванне Сократа, міф пра існаванне Цезараў рымскіх, і міф пра існаванне яшчэ каго-то. Поважаныя, гісторыя нам канкрэтна гаворыць, гісторыя нам канкрэтна сведчыць. І сёння нават даказваць уже нікому, ні сёння вогуле ніколі не трэба было даказваць, але былі такія і ёсць такія часы, калі адкідалі ўвогуле існаванне Хрыста. Гэта першае, існаванне Хрыста як чалавека. Другая, асноўная праблема адкідання у воскресення Христа. Бо гэта галоўная таксама таямніца нашай веры. Святы Павел апостол кажа, калі б Христос не воскрес, уся наша вера была бы дарэмна. І паглядзіце, сколько было сведкаў у воскресення Христа. І мы пра гэта чытаем і ў дзеях апостолаў. І мы пра гэта чытаем у пасланнях святых апостолаў. Мы пра гэта чытаем у святога Паўла, якому пан Езус аб'явіўся чалавеку, які не верыў у Христа як Месію. Мы шмат бачым гэта ўсяго, і мы задумаемся, ці ж бы чалавек і столькі людзей праз усе тысячагоддзя, і пачынаючы ад пачаткаў людзі за пустое, за нейкіх багоў, як кажуць, багоў язычніцкіх, так ішлі бы, аддавалі сваё жыццё за гэтую праўду, як у хрысціян, за праўду таго, што Христос уваскрос. Паглядзіце, сведчылі, людзі сведчаць, што гэта праўда, апосталы сведчылі, вучні сведчылі, усе сведчылі ад пачатку, што Христос уваскрос, што яны былі сведкамі ўсё. І мы былі сведкамі, чытаем у святого Петра апостала, усяму гэтаму. Мы былі сведкамі. То есть, як можна не верыць сведкам, калі яны пакінулі Пісанне пра сабе ці яшчэ што-небудзь. Это, так трошачкі не то, што несправядліва, а гэта неправільна. Мы верым у штосьці другое, бо там сведкамі часамі верым у выдумкі розныя, але не верыць у тое, дзе было так шмат сведкаў, як пры Хрысце, пры яго жыцці і пры яго воскресенні. Нават, паглядзіце, салдаты, якія былі сведкамі ў воскресення,
яны прыйшлі, расказалі першасвятарам, гэтыя заплацілі ім, але яны думалі, што гэта нейкі фокус, але яны сказалі, што сталася. Яны сказалі, што сталася, яны не разумелі. А чаму не разумелі? Божай ласкі не было. Паглядзіце, калі Езус паміраў, сотнік, які бачыў смерць Езуса Хрыста, і якому Бог адкрыў таямніцу смерці Сына Божага, сапраўды гэта быў Сын Божы. Бачым, ён паверыў, каяўся ў гэта ўсё, што ён тут быў, прычыніўся. Мы ведаем далей гісторыі, былі розныя гісторыі, але паглядзіце, што адбывалася з людзьмі. Аднымі адбывалася, другімі не. А трэція увогуле нават ішлі супраць Бога, гэта першасвятары, супраць праўдаў, якія Бог ім аб'явіў, і яны пра гэтыя праўды гаварылі, але калі гэтая праўда збылася, яны не паверылі. Мала таго, што не паверылі, дык яшчэ і змагаліся з гэтай праўдай. Вось тут гэта грэх такі д'ябэльскі счытаецца, вось змагацца, і грэх супраць Духа Святога, калі чалавек нават змагаецца з пазнанай праўдай веры. Это нават грэх супраць Духа, які не адпускаецца ні ў гэтым свеце, ні ў будучым свеце, дарагія браты і сёстры. Цікава, конечно, гэта ўсё, што тычыць веры, таму што нам вельмі патрэбна пакора, паверыць, нам вельмі патрэбна Божая ласка, каб паверыць. Гэта вельмі патрэбна ў нашай штодзённасці і ў нашым жыцці, бо без гэтага немагчыма. І немагчыма нават прыйсці да касцёла, калі няма Божай ласкі. Бо тут і вера патрэбная, і Божа ласка патрэбна, каб мы прыйшлі да касцёла, каб мы сталі на калені, каб мы маліліся. Калі няма Божай ласкі, чалавек маліцца нават не будзе, бо вера ў яго вельмі слабая. Поэтому ўсё гэта трэба выпрашваць, паважаныя. Гэта не толькі вось такое нешта надзвычайнае. Просто прасіць Бога і сказаць Богу у пакоры: адкрый мае вушы, адкрый мае вочы на гэта ўсё, што ты адкрыў у пісаннях, што ты даеш нам пазнаваць кожны дзень праз тое, што мы бачым, праз кожную хвіліну нашага жыцця. Дарагія, Христос сёння адкрывае нам вялікую таямніцу нашых паводзін згодна з вераю. Кажа: няхай сцёгны вашыя будуць падперазаныя і светачы запаленыя. Што абазначае падперазаныя сцёгны? Есть такое слово «падперазаны». Гэта значыць, ты уціснуў сабе. Вельмі цікавы прыклад, прабачце, што я дам, яго асабліва тым, хто служыў у арміі. Мы заўсёды падпярэзвалі, быў такі рамень, і калі яшчэ былі маладыя салдаты, то ён так у нас вельмі моцна быў падперазаны, знаеце, што так это, і тады і жывот не рос неяк, тады маладыя ў всех не расце жывот, этот самы. Але вот як падперазаныя, стройныя, тады вот это ўсё падперазанае, яшчэ праходзілі там, сержант праходзіў, глядзеў, насколькі там, ці як яшчэ распусціш троху рамень, дык табе там могуць нават пакаранне даць, там яшчэ тыркнуць: ну рамень падпярэжы добра. І тады вот як падпярэзаны рамень, дык чалавек і бегаў лепей, і такі быў гэта самы. І заўсёды есть такое падпярэзвацца. Падпярэзваешся, каб вось у чым ты ідзеш там, каб і порткі не зваліліся так часамі, бо трэба нешта рабіць, як не падпярэзаны. Цяпер прыдумалі эти падцяжкі, але таксама гэта патрэбна, каб чалавека сабраць троху, вот так, сабраць і ісці. Заўсёды, як выходзілі ў дарогі, падпярэзваліся, каб не махалася нічога. То есть чалавек падрыхтаваны да дарогі. Чалавек падрыхтаваны да ўсяго. Яшчэ кажа светачы. Светач, мы ведаем, святло нам патрэбнае, каб калі нават падпярэзаныя зайдзем у цемру, каб гэтая цемра нам не перашкодзіла. А таксама мы ведаем, каб светач гарэў, то павінен быць раней светач, лампы былі, аліўкавыя лампы, алей залівалі туда, звычайны алей, і ён меў такое свойства
меў такое свойство трымаць агеньчык. Гэта свяціла, гэта ўсё, ён быў патрэбны. Христос гаворыць, што вы павінны ісці і днём, і павінны ісці і уначы, падпяразаныя быць, то есть заўсёды падцягнутыя быць, як кажуць, і духоўна, і фізічна ў нейкім сэнсе. А што значыць вот чалавек, калі мае рамень, і дзесьці на банкеце, і калі яды много, што робіць потом з гэтым рамнём? Расслабляе рамень, да, каб покушаць хорошо, побольше. Гузики распільвае тады, каб покушаць хорошо. Мы говорим, распоясаўся, да? Распоясаўся. Это материально, а есть распоясаўся духовно. Разумеете, что такое распоясаўся? У материальном смысле это, мы разумеем, а распоясаться духовно, это значит дать себе волю. Дать себе волю. И мы ведаем, что такое распоясаться, дать себе волю. Это у якім сэнсе? Это ў сэнсе негатыўным даць сабе волю. Гуляй душа, пекла нема, як кажуць. І пашоў тады, вось это, чалавек распоясаны. Гуляй душа, то есть пашоў ва ўсе цяжкія кідацца. А Христос гаворыць, будьце, бо гэта не можна так. Далей, калі бы мы пачыталі Евангелие, большы урывак сёння, ён гаворыць, Христос пра эканома, якога гаспадар пакінуў, каб той даваў слугам яду ў свой час, а таксама пільнаваў усё. Ці ж бы слугі былі гэтага эканома? Не былі слугі, яны былі гаспадаровыя слугі. Але вось гэты гаспадар пакідае гэтага эканома. І што эканом зрабіў? Распіўся, разгуляўся, то есть распоясаўся. І што пачаў рабіць далей? Глядзіце, цікавая справа. Ён пачаў біць слуг, гнаць слуг. То есть ён пачаў ім дрэнна рабіць. Мала што сам пачаў грашыць, так яшчэ гэты у сваіх грахах пачаў над людзьмі здзекавацца. Над другими здзекавацца. То есть бачым, што такое, што з'яўляецца бядой для чалавека. Распоясванне. То есть распуста, можам так яшчэ назваць. Распуста ў сэнсе не толькі там грахоў сексуальнага характара, але ў іншых грахоў распуста. Распусціўся чалавек. І пагэтаму Христос папярэджвае, дае Божыя прыказанні. Мы ведаем, калі дзеці пакідаем адных дома, каб яны не распоясваліся, мы ім гаворым, як будзеце дрэнна сябе весці, атрымаеце пакаранне. Паглядзіце, як вельмі падобна тое, што кажа Христос і Бог. І дзеці, адпаведна, сябе вядуць, бо будуць пакараныя бацькамі. А калі там штосьці натвораць, то, конечно ж, там дзеці, чаму хто натварыў гэта, здасць адзін аднаго быстренька. Яны абсалютную праўду гавораць заўсёды. І ведаем, што бацькі пакараюць. Так, Бог, як педагог, тоже гаворыць, глядзіце, у вас есть Божие приказанні. Вы не павінны распоясацца, бо калі вы дрэнна пачнеце паводзіць сябе, адразу адчуюць гэта дрэнна другія людзі. І ўзнясуць да мяне просьбы свае, і просьбы будуць пачутыя. Паглядзіце, што калі чалавек шкодзіць другому чалавеку з прычыны распоясвання сябе, ён думае, што мне ўсё можна, я атрымаў, прабачце, напрыклад, нейкую ўладу і пачаў гэтай уладаю недобра карыстацца. Напрыклад, ці яшчэ што-небудзь, ці вогуле, вось, крыўду наносіць чалавеку, крыўду такую моцную. І гэта вельмі цяжкія грахі, бо будуць пачутыя Богу, калі ўзнясе бліжні твой грэх крыўды, будзе пачуты Богом гэты грэх. Поэтому Бог не хоча смерці грэшніка папросту. Поэтому папярэджвае праз Иисуса Христа. Поэтому наша вера называется христианской. Мы верим усяму, что нас учил Иисус Христос. Верим усяму. И верим, что все так станется. Поэтому мы называемся христианами. И вот этот депозит, это для нас головное и основное, что мы можем верить. И когда мы часами распоясались, и когда мы часами зашли
не туды, куды трэба, Христос устанавливае нам споведь, каб мы ўжо зусім не распаясаліся. Мы приходим и говорим: Боже, прабач, бо мы согрешили. Мы постановляем поправиться, стараемся поправляться. Это не значит, посповедалися и до первой махчимости знову сгрешить. Пришла махчимость, но постараемся эту махчимость откинуть, постараемся хоть несколько разов эту махчимость откинуть. Не то, что лечить, але насколько можем вытрывать у гэтым усім, але нешта стараться робить, не так просто: пришла махчимость, согрешил, далей пошел. Нічого, яшчэ раз пасповедаюся. Можем заляцець, як кажуць, перад Богом вельмі крэпка і папасці ў катэгорыю грахоў супраць Духа Святога. И это самое страшное, что может быть. Поэтому, дорогие браты и сестры, задумаемся, что мы верующие люди, задумаемся, что про Божию ласку, якая нам потребна для избавления, для помножения нашей веры, для наших добрых учинков, потребна Божия ласка. Мы повинны просить эту ласку, а просячи Божию ласку, мы нават научимся часами и молиться, что вельми важно для наших отношений с Богом. Аминь. Вызнаем нашу веру в единого Бога. Собранные у имя Иисуса Христа, маем надею, что наши супольные молитвы, якія цяпер узносим до Бога Отца, будут выслуханыя. Молимся за святого Отца, за біскупаў прэзбітараў, каб яны вялі ўсіх вызнаўцаў Христа для еднасці і любові. Цябе просім. Молимся за ўсіх ахрышчаных, каб, пазнаючы Евангелие Христа, яны заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Молимся за тых, хто стаў ахвярай несправядлівага асуджэння, каб яны паверылі ў перамогу Божай справядлівасці. Цябе просім. Молимся за нарачоных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання яны праслаўлялі Бога за яго дары і заўсёды былі верныя Яму. Цябе просім. Молимся за нашыя сем'і, каб яны жылі ў спакоі і любові. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся яе выконваць. Цябе просім.
Молимся за померлых Ядвигу Поконечную, всех померлых семьи Поконечных и Садовских. Просим для их избавления, Тебе просим. Просим Христа Пана, Святла Духа Святого для тех людей, от кого залежит спинение воинов. Молимся за всех несправедливо осудженных, покрывдженных, просим силы, моцы им. Молимся за людей моцно хворих і терпячих, особливо на хвороби невилічальні, онкологічні хвороби. Нехай Христос дасть їм сили, дасть їм моц, так само надію і дасть їм великую ласку здоров'я. Тебе просим. Наш добрий Отче, ми віримо, що Ти сутешиш своїх дітей, які звертаються до Тебе ще у щирих молитвах. Дякуємо Тобі за це. Праз Христа, Пана нашого. Я ще так само, дорогі брати і сестри, зношу молитви свої і дякую тим людям, які давали сродки на костел на Могилевщині, так, костел, яким була така акція «Добре, чисте серце». Поэтому нехай Пан Бог благословляє кожному за вось дар серця себе для того, щоб могли існувати парафії, ті, які невеликі парафії. Нехай Бог благословляє, нехай Пан стереже вас усіх. А зараз продовжимо нашу молитву. Наші дари прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью хай душа Тобой живи. Дай познать нам волю Твою, Пане. Хочем жить поводле слов Твоих. Вместе милый был мизерный марный, темры без Тебе блукаем, шлях нам освети. Просим, дай нам ласку Твою, Пане. Поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою ними разом, Твою величие, могутность вечно нам хвалить. Молитесь, брати і сестри, щоб мою і вашу і ахвяру прийняв Бога і Отець Всемогутній. Пані наш Боже, прийми ласкаво дари, які Ти сам уділив костьолу, і своєю моцею перемені їх у сакрамент, який дає нам збавлення праз Христа, Пана нашого. Аминь. Аган з вами. И с Духом Твоим. Укору серцю. Возносим их на Бога. Подякуєм Пану Богу нашому. Однако это и справедливо. Вся правди годна, это и справедлива, слушна и збавенна. Каб ми завсюди всюди Тобі складали подяку. Пане святий, Ойче всемогутний, вічний, Божа, у Тобі ми живем, рухаємося і існуєм. І в нашем земним вандрованні завсюди відчуваєм Твою добриню. І носим у собі задаток вічного життя.
Бо маючи першие дары Духа, враз якого Ти воскресив з мертвих Єзуса, мы сподяемся отрымать вечный удел у пасхальной таямницы. Тому с усими анgelами мы Тебе прославляем с радостью, скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усімогутний, небо і земля, полная хвали Твоей, осанна на вишинях, благословленный Той, хто приходить у ім'я Пана, осанна на вишинях. Правдой Божа, Ты святый и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную эмоцию Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно сбираешь народ свой, каба до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности с усим костелом у перший день тыдня, коли Иисус Христос у воскрес, и спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане, освятим Отца и Духа Твоего, гэтые дары, якие мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сияны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таямницу. Бо ён у тую ночь, коли был выдадзены, узяв хлеб, і падзяку Табе складаючы, благословив, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вечеры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословив і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пожадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе. Каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв з Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и всеми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой,
які пілігримує на землі со слугой Твоим папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Йозефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всіх, хто у ласці Твоей дошел з этого свету, милостиво прими владарство Твое, где и мы сподяемся быть к образом зими, завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Аминь. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и немоц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим, супокой с Тобою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас спокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане,
хлеб, які я дам, гэта цела маё, якое я ахвярую за жыццё свету. Пусть плата за ваш гріх, бярите, ешьте, память прамяни, бярите, пейте, а учинок той, память прамяни. Ломайте хлеб, из келиха выпейте завету кровь для откупления вин. Свое житье ахвяровал с любовью, взял на себе кару за наш грех. Бярите, ешьте, память прамяни, бярите, пейте, а учинок той, память прамяни. Берите, ешьте, память прамяни, берите, пейте, а учинок той, память прамяни. Берите, ешьте, память прамяни, бярите, пейте, а учинок той, память прамяни. Дякуєм тобі, Боже наш, молодий ось добрий. Дякуєм тобі, Пані, алілуя. Дякуєм тобі, Ісус, за твою любов святую. Дякуєм тобі, Пані, алілуя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за світло і сутяшіння. Дякуєм тобі, Пані, алілуя. Дякуєм тобі, Боже наш, молодий ось добрий. Дякуєм
Боже наш Ойче, нехай в делу святой коммунии дасть нам збавление, и умацуй нас у святле Твоей правды праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михале, сядьте, коли ласка, дорогие братья и сестры. Понеділак, аўторак, серада ў касцёле мшы не будзе. Будзе 14 жніўня ў чацвер вечарам у 19:00. У успамін святого Максіміліяна Марії Кольбе, прэзбітара і мученіка. У 19:00 святая мша. 15 жніўня, пятніца. Урачыстасць у небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Святая мша у Стоўбцах у 9, где-то 19:20, у Свержні 18:00. У гэты дзень вернікі маюць абавязак удзелу ў святой мшы і павінны устрымлівацца ад выканання неабавязковай працы. Але можна спажываць мясныя стравы. У гэты дзень няма посту. У гэты дзень ёсць традыцыя асвячэння зёлак. Калі ласка, можам рыхтаваць і прынесці для асвячэння. Розныя травы, кветкі, такія, мы заўсёды робім такі букетик невялічкі, можна прынесці для асвячэння. 16 жніўня, субота, успамін святога Роха. У нас есть мша у касцёле у 9 і у 19, і таксама па традыцыі мы заўсёды у вёсцы Ацеда, там капліца святога Роха, ёсць такі фэст. У 16 гадзін распачынаецца малітва пры крыжы ў вёску Ацеда, затым малітва па ўсёй вёсцы. Мы молімся пра заступніцтва святога Роха не толькі за вёску, але так молімся за ўсю нашу парафію, за ўсю нашу бацькаўшчыну, просячы, каб святы Рох заступаўся за нас і бярог нас ад усялякіх заразных хваробаў. Але таксама молімся таксама за ўсіх людзей онкалагічна хворых. Можна таксама будзе інтэнцыі даваць на святую мшу, званіць, прасіць маліцца ў гэты дзень. Гэта што тычыць Ацеды. У нядзелю святая мша, як заўсёды, у нас у касцёле ёсць выключэнне, што ў 9 часоў у Ацедзе, ў 16 часоў у Жацерава, у капліцах. Арганізоўваецца 10-я ружа пад тытулам святога Яна Паўла II. Яшчэ некалькі чалавек маюць магчымасць уступіць у супольна жывога ружайца ў бліжэйшы час. Запрашаем. Я хочу вам падзякаваць за вашыя ахвяраванні, якія складаюцца на працы пры касцёле. Узгадваю, што мы зараз стараемся вырашыць пытанні, даплаціць за праектныя працы па капліцы святога Дамініка пры старым касцёле нашым. Мы ўжо заплацілі 27 000. Заплацілі, нам праекціроўшчыкі сказалі, што яшчэ каля 10 000 нам трэба будзе заплаціць. Поэтому я вельмі ўдзячны вам за вашыя ахвяраванні і за іншыя ахвяраванні. Тоже так, не толькі мы таксама закупілі цэглы, 5000 аддалі цэгла, которая нам на стары касцёл, там робім зараз свод, дзе у капліцы зрабілі апалубку, зараз цэгла ёсць, вядзём працы, што тычыць вось гэтага своду. То есть працы ідуць, можа невялікія, але не так бачныя, але робіцца. Таксама я хочу узгадаць, што 31 жніўня гадавіна асвячэння нашага парафіяльнага касцёла святога Казіміра. Вось гэтага касцёла, у якім мы з вами молімся. Гэта для нашага касцёла урачыстасць, для нашай парафіі урачыстасць, адпустовая нават урачыстасць, гадавіна асвячэння касцёла.
Я так само запросил на гэтую урачыстасць нунцыя апостольскага новага нунцыя, які прыехаў не так даўно, но вроде бы згадзіўся, но паглядзім, як там далей будзе. Поэтому будзем вітаць у нашай парафіі, як будзе праграма далей арганізована, яшчэ з вами узгоднім. Вось, калі хто мае час і магчымасць, можа заўтра прыйсці троху падгрэбсці галінкі ад туяў, якія там троху абразаем туі, каб яны былі так прыгажэй выглядзелі, туйкі нашыя. Вось, што там ёсць, так яны вымахалі вельмі высока, так троху, каб было акуратней, гэта ўсё буду вельмі ўдзячны, калі хто мае час, які хвіліну. Вось гэта усе аб'явы, пра якія хацеў вам расказаць пра жыццё нашай парафіі, а зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Побияне наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях зволения покажи, край наш от греха вироши. Побияне наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях зволения покажи, край наш от греха вироши. Побияне наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях зволения покажи, край наш от греха вироши. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширяють серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, овіщаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти, а дрелацької хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Уладарка и земли и неба, до Тебе святаемся во трепет. У Тебя радугу мы шукаем, разрушаниц ли достичь чакаем. Ружайцова Пана Мария, у Тебе радугу мы шукаем, разрушаниц ли достичь чакаем. Ружайцова Пана Мария, Мати, Ты пришла за одним жаданием, рада Матью Твоя покарания. У Тебя радугу мы шукаем, разрушаниц ли достичь чакаем. Ружайцова Пана Мария. Святейший сакрамент, Теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений
святейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Нехай будет прославлен